Язэп Драздовіч – першы беларускі мастак, які звяртаўся да тэмы космасу ў сваёй творчасці. Менавіта ён напісаў першую кнігу па астраноміі на беларускай мове «Нябесныя бегі», у якой прапанаваў шэраг тэорый, у прыватнасці пра паходжанне планет сонечнай сістэмы. Прадстаўлены партрэт маці, якая яго і натхняла даследаваць нябесныя бегі. Ён пра гэта піша ў прадмове да сваёй кніжкі. Таксама прадстаўлены цікавы экспанат – гэта ліст Язэпа Драздовіча да Якуба Коласа, дзе ён звяртаецца да дарагога, паважанага грамадзяніна Беларусі, віцэ-прэзідэнта Акадэміі навук, пытае яго пра лёс свайго артыкулу пра касмалагічныя тэорыі. У сталыя гады паралельна з касмічнымі творамі Драздовіч займаўся аздабленнем сялянскіх хат маляванкамі, якія можна пабачыць на экспазіцыі. Маляванне дываноў не толькі забяспечыла творцы заробак, але і стала спосабам рэалізаваць педагагічныя і адукацыйныя здольнасці. Калі Язэп Драздовіч прыходзіў на заказ у хату маляваць дыван, мастак скарыстоўваў магчымасць чытаць лекцыі вяскоўцам пра небазнаўства. Дываны, калі яны з'явіліся на нашай тэрыторыі, яны не толькі ўпрыгожвалі хаты, але былі такім утилітарным прадметам. Іх часта называлі прыложкавымі. І каб паказаць, як яны выкарыстоўваліся ў хатах, таксама з Заслаўскага музея да нас прыехаў ложачак. Дзіцячы, канешне, маленькі, але менавіта 50-х гадоў, каб адпавядаць часу напісання дываноў, што прадстаўленыя на нашай выставе. Цікава, што выстава з'яўляецца інтэрактыўнай. Тут можна пакінуць сваё пажаданне на маленькай папяровай планетцы або сфатаграфавацца з сатурнянінам з карціны Язэпа Драздовіча.